Добрый дзень усім добрым людзям. Вось такая есть цудоўная наша машинка на 6 килограмм. Вельмі зручная, вельмі якасная. А вось на яе запцацкі. Яны не дарма, таму што як толькі включаецца праграма нагрэву, адразу выбівае узор. Што бы там ни было, не хадзі к ведзьмаркі, гэта накрыўся тэн. Таму вось мы набылі новенькі такі прыгожы тэн $15. Ну і там помпа шумела у нас дастаткова моцна. Таму вырашылі набыць яшчэ і такую вось помпу з меднымі дратамі, каб у нас гэта далей все працавала. Вось ляжыць. Вось дасталі тэн. Троху пачысцілі стары. Звонку, так здаецца, ўсё добра. Але не. Калі вось прыглядзецца, то вось тут можна пабачыць ледзь-ледзь такая працёртасць. Гэта калі мы першы раз рамантавалі ее, паставілі тэн, не ўкрапленне і барабанам працёрла жалезна, а потым туды трапіла вільгаць і все, тэн перастаў быць працоўным. Новы тэн ідэнтычны натуральнаму. Трошку ось адрозніваецца гэтыя пляцоўкі, больш такая магутная на старым, на гэтым больш таннейшая, але тут написано Made in Italy, усё добра, а астатняе ўсё нам падыходзіць. Менялі тэн і помпу замянілі, таму што тут усё было разбіта, гэтыя падшипнікі, яны адтуль павываліваліся, вось тут люфт вялізны, і яно застрявала з-за гэтага, цепляла б накрыўку і не выкатывала воду. Бывае выкатая, бывае не выкатая. Целая была проблема потым прыняць эту воду. Але тым не менш, вось амаль 20 гадоў адпрацавала гэта помпа. Усім усяго найлепшага. Пакуль.